Новыя падыходы да віртуальных аперацый у саюзнай дзяржаве абмеркавалі на пасяджэнні міжбанкаўскага валютнага савета ў Віцебску. Кіраўнікі фінансавых структур Беларусі і Расіі таксама прааналізавалі вынікі работы банкаўскіх сістэм у цэлым. Ацанілі цяперашні стан эканомік дзвюх краін і паспяховасць выканання асноўных напрамкаў рэалізацыі дагавора аб стварэнні саюзнай дзяржавы. Наша площадка является эффективной, дискуссионной площадкой, которая успешно функционирует уже многие годы и способствует углублению многопланового и развитию многопланового экономического сотрудничества Республики Беларусь и Российской Федерации в формате союзного государства. И с вами согласна, Роман Александрович, что вот формат Межбанковского валютного совета зарекомендовал уже себя как эффективный, хороший инструмент для обсуждения актуальных вопросов, еще большего углубления наших тесных и поистине дружественных отношений. Лічбы асабліва важныя і для беларусаў, і для рускіх 80-годдзя перамогі ў Вялікай Айчыннай вайне. Адразу пасля пасяджэння кіраўнікі фінансавых структур саюзнай дзяржавы усклалі кветкі да манумента на плошчы перамогі ў Віцебску. Памяць загінуўшых воінаў-вызваліцеляў, партызан і падпольшчыкаў ушанавалі хвілінай маўчання.